Вось у мяне ў руках кніга паэта Пашы Любецкага. Ён мае здыягназаваны разлад шизафрэнічнага спектру, але яго творчасць гэта не outside art, гэта inside art. Яна паказвае нам свет хваробы знутры. Паша даказвае сваёй творчасцю, што скажэнне мыслення не вызначае яго адсутнасць. Ён высокаінтэлектуальны, ён піша з іроніяй. Кніга дае мажлівасць пабачыць свет іншымі вачамі, закранае, здзіўляе. Карацей, робіць усё тое, што робіць любая кніга добрага пісьменніка, добрага паэта. І гэта абсалютна не залежыць ад таго, які ў яго стан здароўя. То, что мне, безусловно, напомнило Тарковского, старшего, имею в виду Арсения, тоталитаризм. Он просто маятник, качается по кругу. Он просто маятник, заполнил всю округу, и каждый зверь от мала до велика пытается коснуться его лика. И каждый ящик посреди обломков вместит кого-то из твоих потомков. И каждый из блуждающих в потемках внезапно натолкнется на ответ. Ответ такой, что и вопросов нет. Раз есть ответ, какие тут вопросы? Дочь смерти заплетает маме косы, а мотылек летит на яркий свет.